Тры гаражы згарэлі учора на вуліцы Крывуліна ў Магілёве. Адзін з іх быў пусты, у двух знаходзіліся аўтамабілі. Выратаваць маёмасць не атрымалася, калі на месца здарэння прыехалі пажарныя, гаражы гарэлі адкрытым полымем. Дахі абрынуліся. У выніку пажару знішчана маёмасць трох гаражоў, згарэлі аўтамабілі «Опель» і «Луаз». Пашкоджаны сцены. Прычына ўзгарання высвятляецца.